Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ, я Леся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы і галоўнае сёння. Сістэмы відэаназірання як найбольш эфектыўная мера прафілактыкі крадзяжоў. Пракуратура Мінскай вобласці нагадвае пра бяспеку. Адпачынак для школьнікаў. Летнія лагеры з дзённым знаходжаннем дзяцей працуюць у раёне. Спяваем гімн разам. Напярэдадні Дня незалежнасці ў маладзечнай стартуе патрыятычная флэшмоб-акцыя. Сістэмы відэаназірання як найбольш эфектыўная мера прафілактыкі крадзяжоў. Пракуратура Мінскай вобласці паведаміла, што за 4 месяцы бягучага года на дачах вобласці здзейснены 141 крадзеж. Разам з тым спецыялісты адзначаюць, што адным з асноўных умоў здзяйснення крадзяжоў з дачных дамоў з'яўляецца асабістая бестурботнасць уласнікаў маёмасці, непрыняцце імі належных мер па яе захаванасці. Там, дзе на тэрыторыі таварыства ёсць вартаўнічая ахова і функцыянуе відэаназірання, здзейснена 14 крадзяжоў. Гэта значыць усяго 10% ад агульнай колькасці. Што тычыцца сельскагаспадарчых арганізацый вобласці, то на іх тэрыторыі са студзеня па красавік гэтага года здзейснена 37 краж, амаль удвая менш, чым за такі ж перыяд мінулага года, а таксама 55 дробных крадзяжоў. У сельгасарганізацыях Мінскай вобласці на 1 мая абсталяваны сродкамі відэаназірання больш за 180 механізаваных двароў, 85 складоў, 147 малочна-таварных фермаў. Выкарыстанне тэхнічных сродкаў кантролю рэкамендавана павялічыць, а паслугі па монтажы і наладцы сістэм відэаназірання прапануе тэлевізійная вяшчальная сетка. Тэлефон для даведак 8033 385 78 20 альбо сайт tvs.by. Бяспека на дарогах. На тэрыторыі Маладзечанскага раёна з пачатку года зарэгістравана 21 дарожна-транспартнае здарэнне, у якіх 3 чалавекі загінулі, 24 атрымалі цялесныя пашкоджанні рознай ступені цяжкасці. 2 дарожна-транспартных здарэння адбылося па віне нецвярозых вадзіцеляў. Па прычыне выезду на паласу сустрэчнага руху здзейснена 3 дарожна-транспартных здарэння, у якіх 3 чалавекі атрымалі цялесныя пашкоджанні рознай ступені цяжкасці. Аналіз дарожнай абстаноўкі сведчыць, што на тэрыторыі Мінскай вобласці адзначаецца значная колькасць загінулых у аварыях па прычыне лабавых сутыкненняў, як вынік парушэнняў правілаў абгону і выезд на паласу сустрэчнага руху. З мэтай прафілактыкі дарожна-транспартных здарэнняў Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна 6 і да 9 чэрвеня праводзіць абласную прафілактычную акцыю «Бяспечны абгон». У ходзе мерапрыемства будзе арганізавана праца рэйдавых груп з ужываннем сакрэтнага і змешанага кантролю выканання удзельнікамі дарожнага руху патрабаванняў правіл з выкарыстаннем схаванага кантролю і фото-відэафіксацыі фактаў парушэнняў правілаў абгону. Пры разглядзе выяўленых фактаў да правапарушальнікаў прыменіць максімальна строгія меры адміністрацыйнага ўздзеяння. А ўжо з 10 па 20 чэрвеня на Міншчыне ДАІ і інспекцыя па справах непаўналетніх правядуць комплекс мерапрыемстваў па папярэджанні ДТЗ з удзелам дзяцей, паведамляе прэс-служба МУЗ Беларусі. У гэтыя дні інспектары ДАІ, супрацоўнікі інспекцыі па справах непаўналетніх пабываюць у летніх аздараўленчых і прышкольных лагерах, дзе растлумачаць дзецям правілы бяспечных паводзін на дарозе і ў транспарце. Асаблівая ўвага таксама будзе нададзена выбару бяспечных месцаў для актыўных гульняў. Адпачынак з акцэнтам на карысць і бяспеку. Летнія лагеры з дзённым знаходжаннем дзяцей працуюць у раёне. Усяго на базе устаноў адукацыі дзейнічае 36 лагераў, у якіх праводзіць час больш за 930 дзяцей. Наша здымачная група наведала школу нумар 14. Далей падрабязна. Гэтымі днямі установы адукацыі горада і раёна працуюць для таго, каб іх вучні адпачывалі. Дзяцей чакаюць не заняткі на уроках, а розныя забавы і конкурсы. Лагер у школе нумар 14 наведвае 80 хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўзросце ад 6 до 13 гадоў. В нашем учреждении образования созданы условия не только для полноценного отдыха и оздоровления, но и условия, обеспечивающие разностороннее социальное развитие воспитанников. Неотъемлемой частью воспитательной работы нашего учреждения является формирование культуры безопасной жизнедеятельности, ответственного отношения к своему здоровью, формирование у детей любви к своей малой родине, интереса и уважения к ее культуре и истории. Неотъемлемой частью является их отношение, ответственное отношение к настоящему и будущему родного края. Падчас няпростай эпідэміялагічнай сітуацыі мерам бяспекі надаецца асаблівая ўвага.
За станом здароўя дзяцей назіраюць медработнікі і педагогі. Кожную раніцу хлопчыкам і дзяўчынкам вымяраюць тэмпературу бескантактным тэрмометрам. Для педагогаў масачны рэжым, для вучняў сродкі індывідуальнай абароны па жаданні бацькоў. У сталовай харчаванне толькі па графіку. У мэтах прафілактыкі вірусных інфекцый дзеці падзелены на невялікія атрады. Большасць мерапрыемстваў праводзяцца на вуліцы. Нравится нам отдыхать, мы играем. Идем на улице, в игрушки играем. И нам очень нравится. Мы сюда сходим с сестрой, посещаем, чтобы нам дома не сидеть, чтобы в телефонах не играть. 7 атрадаў і ў кожнага свой накірунак. Праз гульні дзеці вывучаюць экалогію, асновы бяспекі жыццядзейнасці, гісторыю краіны. Школьнікі не сумуюць, яны прымаюць удзел у спаборніцтвах, спяваюць і танчаць, майструюць падзелкі і сувеніры. Сегодня мы проводим занятия в мастерской «Модные штучки». Здесь собрались ребята, которые любят что-то делать своими руками. И тут есть возможность сделать какие-то сувениры, поделки, приятные подарки, сюрпризы своим себе, своим близким, родителям, сестрам, братьям. Но сегодня мы будем делать фликер, который украсит нас, когда будет темно. Фликер безопасности, потому что мы считаем, что это всегда модно, модна наша безопасность. Сумесная творчасць, эстафеты, конкурсы, адным словам агульная дзейнасць збліжае дзяцей паміж сабой з настаўнікамі, сцвярджаюць педагогі. Што яшчэ даспадобы маленькім маладзечанцам, пытаемся ў іх. Я обожаю лето, и часть лета я провожу в школьном лагере «Родничок». За все это время я нашла себе очень много интересных друзей. Мы проводили эстафеты. Я участвую с радостью в всех мероприятиях, которые здесь есть. Мне в лагере нравится заниматься музыкой. Мы выучили песню про лето. Варта адзначыць, што з 1 ліпеня ў Маладзечанскім раёне запрацуюць спартыўна-здараўленчыя лагеры, а установы адпачынку з кругласутачным знаходжаннем дзяцей адчыняць свае дзверы 7 жніўня. У летні перыяд плануецца здаравіць больш за 1200 дзяцей, паведамілі нашаму тэлеканалу спецыялісты ўпраўлення па адукацыі. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Энергия солнца для зеленых школ. У кожным рэгіёне Беларусі плануюць установіць панелі для пераўтварэння сонечнай энергіі ў электрычную, а таксама спецыяльнае абсталяванне. Школьнікі наглядна ўбачаць вынікі працы сонца. Як паведамілі ў прэс-службе Мінпрыроды, школы выберуць па выніках конкурсу. Усяго 7 па адной у кожнай вобласці Рэспублікі Беларусь і ў Мінску. Зялёная школа – адукацыйны праект, накіраваны на фарміраванне ў навучэнцаў каштоўнасных адносін да прыроды, павышэнне ўзроўню экалагічнай скіраванасці адукацыі, інфармаванасці моладзі па пытаннях аховы навакольнага асяроддзя і рацыянальнага выкарыстання прыродных рэсурсаў. Адна з галоўных мэтаў праекта – паказаць на практыцы кожнаму вучню, якую карысць прыносіць энергія з аднаўляльных крыніц. Плануецца, што рэалізацыя праекта «Энергія сонца для зялёных школ» зробіць экалагічную інфармацыю больш даступнай для вучняў, а таксама паслужыць вырашэнню лакальных экалагічных праблем. Асцярожна кляшчы на паляванні. Маладзечанскі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі нагадвае, што кансультацыю наконт лабараторнага даследавання кляшчоў і прафілактыкі клешчавых інфекцый можна атрымаць у спецыялістаў аддзела эпідэміялогіі па тэлефоне 58 05 47. У арганізацыю аховы здароўя ўжо звярнуліся 30 чалавек па прычыне прысмоктвання кляшчоў, з іх 25 дзеці да 18 гадоў. Даследаваны на заражанасць узбуджальнікам лаймбарэльёза 15 кляшчоў, 9 з іх мелі інфекцыю. Даследаваць кляшча на заражанасць можна ў Маладзечанскім занальным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі. Спяваем гімн разам. Напярэдадні свята Дня незалежнасці ў маладзечнай стартуе патрыятычная флэшмоб-акцыя. Яе ўдзельнікам не абавязкова валодаць выдатнымі вакальнымі дадзенымі ці мець спецыяльную апаратуру. Не абавязкова быць зоркай, спартсменам ці навукоўцам, ніякіх цэнзаў і межаў, ні ўзроставых, ні прафесійных, ні тэрытарыяльных. Усё, што патрабуецца, проста праспяваць ад душы, зняць на звычайны тэлефон або планшет, выкарыстоўваючы ў якасці музычнага суправаджэння фанаграму гімна Рэспублікі Беларусь, а пасля адправіць відэа на электронны адрас Палацу культуры. Відэа можна даслаць да 25 чэрвеня. Гімн можна выканаць аднаму, сям'ёй або калектывам. Відэаролік будзе размешчаны ў інтэрнэце напярэдадні свята Дня незалежнасці, а таксама на галоўных пляцоўках Маладзечанскага раёна. Даведкі па тэлефоне 8017 6 74 62 42.
На гэтым выпуск завершаны. Новы агляд падзей у сераду 10 чэрвеня. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайцеся, а я з вамі развітваюся, жадаю вам добрых навін і моцнага здароўя.